Вітаем вас, дарагія аматары гісторыі. На канале Беларусь падарожжа гісторыі архітэктуры. Пра бонус Сфорца, жонку Жыгімонта I Старога, ведаюць усе. Але вы дакладна не чулі пра яе прывід на Віцебшчыне. У мястэчку Смаляны стаіць белы ковер, і па восені, як толькі вячэрняя смуга зацягвае рачулку дзярноў, на апошнім паверсе вежы загараюцца таямнічыя агеньчы. Так што здалёк будыніну можна прыняць за чэрап звачніцы. З-пад зямлі і патаемных праходаў грае цудоўная музыка, а прывід Боны Сфорца выплывае са смугі і доўга-доўга углядаецца ўдалечыню. Мажліва, сумуе, што страціла беларускі край, бо атруціла жонку свайго сына. А вы як думаеце, чаму яе прывід штовосень наведвае Смаляну? Напішыце ў каментарах. Мы вам распавялі пра Бону Сфорца, але нічога не сказалі пра самі Смаляну. Таму утульней сядайце і глядзіце відэа далей, бо тут ёсць на што паглядзець. Галоўнай славутасцю месца з'яўляецца замак Белы Ковель роду Сангушка. Будаўніцтва рэзідэнцыі валынскіх князёў у стылі рэнесансу было скончана недзе ў першай чвэрці 17 стагоддзя. У той перыяд замак знаходзіўся на мяжы ВКЛ і Масковіі і служыў абарончым збудаваннем падчас частых варожых нападаў суседзяў. На жаль, падчас паўночнай вайны Пётр I знішчыў велічную пабудову за тое, што гаспадар Белага Ковелю падтрымаў бок шведаў. Цягам 2 стагоддзяў расійскай акупацыі ад замка засталася толькі адна вежа, бо вялікая частка цэглы была забрана на царкву святога Алексія, руіны якой цяпер месцяцца зусім побач. Сама царква была ўзведзена ў псеўдарускім стылі ў 1864 годзе. Дарэчы, псеўдарускім прынята называць царкоўныя пабудовы 19 стагоддзя ў рускім стылі. Адметна, што высокая вежа-званіца ўсё ж дайшла да нашых дзён. А вось руіны самага старога хрысціянскага храма Смальян знаходзяцца на ўездзе ў мястэчка. Гэта касцёл Найсвяцейшай Дзевы Марыі, што быў тут збудаваны ў 1786 годзе у стылі віленскага барока. Помнікі гэтага стылю вызначаюцца маляўнічасцю сілуэту, вытанчанасцю прапорцый, ажурнасцю і пластычнасцю фасадаў, пышнымі і разнастайнымі інтэр'ерамі, крывалінейнасцю абрысаў і прасторы, аптычнымі эфектамі. У іх спалучаюцца раманскі і візантыйскі мастацкі ўплыў. Паводле меркавання гісторыкаў, па сваёй архітэктоніцы касцёл Найсвяцейшай Дзевы Марыі шмат у чым паўтарае страчаны дамініканскі касцёл святога Антонія ў Другі, пра які мы ўжо раней расказвалі. На жаль, у савецкія часы улады аддалі храм і кляштар на згубу калгасу. Але нават у такіх умовах святыня не страціла сваю велічы і нават захавала адзін цікавы сакрэт. Глядзіце далей, мы зараз пра яго раскажам. Пад касцёлам існуе сістэма таемных хадоў, адзін з якіх вядзе да Белага Ковелю. Напэўна, не аднойчы местачкоўцы спрабавалі знайсці там скарб, бо ў такіх месцах чаго толькі не ўбачыш. Як вы думаеце, ці атрымалася ў кагосьці? Некаторыя сцвярджаюць, аднойчы хлопчыкі знайшлі пад крамам залатыя келіхі, але багацце ім гэта не прынесла. Нейкі добры дзядзечка забраў іх гэты скарб для музея, якога насамрэч не існавала. Раім на свае вочы пабачыць мястэчка і яго славутасці. Ці спадабалася вам гэтае відэо? Падпісвайцеся на наш канал, каб не прапусціць новыя падарожжы па цудоўнай Беларусі. Да новых сустрэч!